Еврорадио.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 4 красавіка рабочыя бараўлянскага спецлясгасу пад аховай міліцыі знеслі ўсе 70 крыжоў, якія былі усталяваныя летась ва ўрочышчы Курапаты. Про тое, што там адбывалася, як адбывалася і што рабіць надалей, мы сёння і пагаворым з ініцыятарам усталявання гэтых крыжоў Змітром Дашкевічам. Вітаю, Зміцер. Хацеў сказаць добры дзень, але, відаць, не вельмі добры дзень. Да, акаянныя дні, прывітанне. Калі учора ты даведаўся і на ўласныя вочы пабачыў тое, што адбываецца ў Курапатах, якія былі ўражанні? Ну, шок, напэўна, самае галоўнае ўражанне. Для мяне учора быў самы незручны дзень туды аператыўна дабрацца. Не ведаю, Бог так уладкаваў. Бо, ў прынцыпе, каб туды раней прыехаць, то можна было пераскруціцца на што-небудзь больш сур'ёзнае. Я вёў дзяцей ад стаматолага і патэлефанавала Шапуцька, сказала, што там нешта адбываецца, ніхто не ведае, што адбываецца. У мяне была думка такая, што, можа, ну, там, павалілі крыж ненаўмысна тэхнікай. Быў такі выпадак летась, калі там нешта рабілі працы ў Курапатах, яны зачапілі нейкі крыж, потым яго адрамантавалі самі, а потым ужо паведамілі, што валяць крыжы. Ну, в прынцыпе, праз гадзіну, як я даведаўся, у мяне атрымалася туды прыехаць, і па стане на 10 гадзін 30 хвілін раніцы все 70 крыжоў былі ўжо знесены. Я проста, ну, от, калі так разважаў пра магчымасць, могуць такое зрабіць ці не могуць, ну, думаю, што это вельмі шмат часу на это трэба. Не ведаю, калі яны пачалі, відавочна, што, ну, яшчэ ў прыцемку, у любым выпадку яны пачалі там збірацца, это трэба чапіць раён, закрыць все паркоўкі, перакрыць все пад'езды, абматаць Курапаты стужкамі. Ось, ну, на 10:30 все ўжо было вырвана і амаль все пагружана. Дарэчы, мы з табой сустракаліся ў мінулую пятніцу роўна тыдзень таму. Ну, ці крыху не дацягнула да тыдня, калі браць учорашні дзень. І таксама закраналі гэтую тэму. Мы з табой абмяркоўвалі выказванне Лукашэнкі, які ён падчас вялікай размовы. Я кажу, а вот на Курапаты ён выказаўся, там крыжы яму там далягляды псуюць. Як думаеш? І ты казаў, ну, наўрад ці такое можа быць. І раптам вот такое. Вот... Ну, бачыце, наша праблема, што мы заўсёды імкнемся неяк розумам і сыходзячы са сваіх маральных стандартаў ацаніць злачынны рэжым. А ў людзей няма ні розуму, ні стандартаў. Ну, нічога няма. І, ну, конечно, такая верагоднасць, імавернасць была, ну, да апошняга немагчыма было ў яе паверыць, што это можна вось так, ну, нахабна, без ніякіх, я падкрэслю, без ніякіх юрыдычных рашэнняў. Я пра гэта, ну, каротка зазначаў, і вот цяпер таксама для нашых слухачоў, гледачоў, чытачоў адзначу парадаксальнасць этой сітуацыі з гэтымі 70 крыжамі. Яны усталяваны в адным лесным масіве, в адным урочышчы Курапаты. І мы іх ставілі з боку Бульбашхола, з боку Заслаўскай дарогі і з боку Экспабэла, па 3 лініях з 4. І 3 розныя інстанцыі займалася гэтымі крыжамі. 3 розныя інстанцыі прымалі рашэнне, што парадаксальна проста. З боку Бульбашхола самае парадаксальнае рашэнне. Яго няма. Калі леснікі напісалі хадатайніцтва на штраф у выканкам павінен гэта разгледзець і даць штраф, бо леснікі самі не маюць такіх юрыдычных паўнамоцтваў. Прыйшоў наш брат Кірылойка, баптыст, бацька 5 дзяцей, які дапамагаў нам першыя 3 крыжы ставіць. Яму выканкамі так і сказалі: адмаўляемся разглядаць гэтае прашэнне лесгаса, бо калі яго разглядаць, трэба даць штраф. Па 24 крыжах з боку Бульбашхола ніякага няма рашэння. Ні штрафа, ні прэтэнзій, ніякага рашэння. З боку Экспабэла разглядаў ужо Менскі райвыканкам. І нам далі там некалькі базавых штрафаў за парушэнне быццам бы заканадаўства Мінкульта. Хоць і з гэтым мы яшчэ судзіліся, таму што в заканадаўстве па ахове гісторыка-культурных каштоўнасцяў напісана, што там дапускаюцца ушанаванне, працы па ушанаванню
ахвяраў невінных. І трэцяе рашэнне, напэўна, такое самае рэзкае, прыняў Мінск Аблдарбуд, это саўковая назва, цяжка прамовіць, дарожнікі. З боку Заслаўскай дарогі яны палічылі, што гэта паласа адвода дарогі, і ў іх там дарога заходзіць на 50 метраў курапаты, такая бздура, і там у іх таксама рашэнне супярэчыла з кодэксам аб культуры. І таму мы адмянілі. Суд адмяніў гэта рашэнне. Там 3, здаецца, ці 4 базавыя мне далі штраф, і быццам бы было нейкае рашэнне, што яны будуць дамагацца зносу гэтых крыжоў. Суд адмяніў. За дзень, я казаў это мінулы раз, калі мы з табой гаварылі. Суд адмяніў гэта рашэнне па штрафу з боку Заслаўскай дарогі. Тут жа пасля баўбатні зноў збіраецца той Белаўтадор, тое ж самае рашэнне мне дублююць. І мы з ім судзіліся. І вось учора я даведаўся, калі выйшаў з ізалятара, Егор Лаўрухін, сябар мой, з якім мы ставілі тыя крыжы, прыйшоў на пошту, стос пошты не разгрэбленай яшчэ паштавікамі, і ён кажа, давайте шукаць, што тут на мяне прыйшло, бо яго судовыя выканаўцы дзе будуць. І знаходзіць гэты ліст, падпісаны за 1 число дарожнікамі, і сёння, як бы яно павінна прыйсці ў нашай паштовай скрыні, ліст падпісаны за 1 число, в якім пазначана прэтэнзія, так і называецца гэты ліст, прэтэнзія, дамантаваць крыжы да 19 красавіка. Ліст гэты прыходзіць 5, а крыжы дамантуюць учора, 4. І ў гэтым лісце прэтэнзія толькі на 13 крыжоў, а вырываюць з гвалтам все 70. І тое, гэта прэтэнзія рашэння першай інстанцыі. Мы б яго абскарджвалі ў судах, і я думаю, чагосьці маглі б дамагчыся. Таму, як бы з юрыдычнага пункту гледжання, Бог так сітуацыю гэту зрабіў, каб ніхто мог прыкрыцца, і ніхто не мог сказаць, што тут нейкі закон, тут нейкі парадак. Все, што можна было парушыць, як з гэтым бульбашхолам, які будаваўся в ахоўнай зоне і заднім чыслом пераразалі гэтай межы, так і па гэтых крыжах. Юрыдычна ніякага рашэння няма. Ёсць толькі вялікая баўбатня Саня. Выбачаюся, атрымліваецца так, што усе размовы там і ў Фейсбуку, і не ў Фейсбуку пра тое, што там же ўсё ж такі крыжы тыя былі незаконна ўстаноўленыя, яны не маюць пад сабой падстав. Няма ніводнага рашэння на 1000 крыжоў, усталяваных у курапатах за 30 гадоў, няма ніводнага рашэння дзяржаўнай улады. Все гэта усталёўвалі грамадскія актывісты, якія клапаціліся пра курапаты цягам 30 гадоў. Большасць крыжоў з гэтых 70 это ввогуле замена спарахнелых на новыя. У мяне ўзнікла гэта ідэя, Бог так паклаў на сэрца, калі наша царква з боку бульбашхола моліцца, узімку там раз на тыдзень, улетку там 3 разы на тыдзень збіраецца ў курапатах, з боку гэтых крыжоў, дзе бульбашхол. Да іх дакранаешся, яны ўжо валяцца ад таго, які яны спарахнелыя. І мяне так Бог натхніў іх замяніць. І мы ставілі дакладна першыя ввогуле ў тыя месцы, дзе яны стаяць. І з боку Экспабэла таксама ўжо валіліся гэтыя крыжы. Большасць з іх это проста аднаўленне старых крыжоў, якія цяпер там валяцца. Там і цяпер многія крыжы, сотні іх падыдзі ў курапаты, дакраніся, штурхні лёгенька, падзе. Яго што цяпер нельга замяніць? Другі аспект, любіцель бульбашхола і дзяржаўных рухаў Юрась Мелішкевіч, сябар этого чалавека, якому цяжка характарыстыку даць, як Астаповіча. 3 месяцы змагаўся з дзяржаўнымі інстанцыямі летась, калі я пачаў усталёўваць, сказаў, я тут паспрабую па працэдуры. 3 месяцы пісаў ледзь не штодзённа в розныя інстанцыі. Ніякага рашэння няма. Яму ніхто не даў ніякага рашэння, ніякай працэдуры, ніякай магчымасці нават замяніць крыжы. Яшчэ я раз кажу. С этой 1000 крыжоў, я думаю, ніхто не пакажа ніводнага рашэння дзяржавы, дзе леснічы, это як его прозвішча сёння друкуюць, дзе там Лукашенко даў нейкае прадпісанне, пастаўце крыж. Іх няма. І мы то, што ставілі в межах гісторыка-культурнай каштоўнасці, курапаты. І заканадаўства па ахове гісторыка-культурнай каштоўнасці дазваляе працы па ўшанаванні ахвяраў невінных. Это ніяк нічому не супярэчыць. Я вчора прачытаў, дакладней сёння прачытаў адзін такі вельмі дзіўны каментар, ён гучыць так. А навошта было ставіць такія высокія крыжы? Паставілі б маленькіх много, і ўсё было б нормально. Што это такое? То бок давайте зробім так, каб гэтых курапатаў не было бачна, не было чутна, і ніхто пра іх не размаўляў. Я сыходжу вось чаго. Калі Бог творца гісторыі,
то нам трэба задумацца, чаму мы трэці год запар чуем гэта слова курапаты. Чаму трэці год запар яно займае галоўныя радкі ў галоўных незалежных і нават залежных сродках масавай інфармацыі. І я прыгадваю і задумваюся пра найноўшую гісторыю Беларусі, калі ў 88 годзе адкрылі курапаты. В 89-м там усталёўвалі першы крыж. В 90-м уздымалі бел-чырвона-белы сцяг. В 91-м ужо не было Савецкага Саюза, а бел-чырвона-белы сцяг, які за 3 гады перад гэтым дралі сілавікі ў курапатах, ужо быў дзяржаўным сцягам Беларусі. Ці Бог, ці гісторыя, калі хочаце, не прымушае нас зараз задумацца, для чаго гэта адбываецца. Не для таго, каб мы ўціхуем. Мне таксама некаторыя казалі: як это ты робіш, это днём, ты што, да? Калі канфіскавалі першыя крыжы, сидят гэтыя спецназы, алмаз в камерах, бронекамізельках і кажа: да думацца днём кресты ставіць. Мы валяемся на падлозе, кажем: вы нормально, уначы іх ставіць. І мне на поўным сур'ёзе некаторыя казалі: трэба вціхра тут, паначы прыехаў, паставіў. І ўцікаць. І ўцікаць, да. А я адчыняю Біблію, і там напісана: все, что праведно и что добро, оно робится в день, а вночи робится зло. Утихую робится зло. И я отчиняю Библию, и там написано, что вы можете робить доброе, робите на виду у людей, каб яны, бачучы ваши добрые справы, славили у день адведзенаў Айца Небеснага. И я, як мог, рабіў гэтыя справы со своими сябрамі на виду у людей. И я бачу, что десятки, сотни людей захапляются, выказывают падтрымку, сустракаюцца на вуліцах, ахвяруюць грошы. $5000 сабралі людзі, якія спачувалі гэтай справе. І яны ёй натхняліся, тысячи людей. Чаму я павінен цякаць? Чаму я павінен рабіць так, каб эта чорная душа ехала по кальцевой і нічога не заўважала? Мы зрабілі так, каб это было бачна. Помнік ахвярам невіннай крыві. Тысячам невинных ахвяраў. Дарэчы, вось ты зараз узгадаў гэтую, што сабралі людзі самі са сваёй кішэні дасталі 5000 рублёў, ну плюс 10 000 рублёў. Добрую частку ты са сваіх асабістых паклаў. Але да гэтага часу ці людзі не бачаць, ці не чуюць, ці не хочуць бачыць, але да гэтага часу пішуць: ну што, там Госдэп, відаць, даў грошай-то на крыжы усталяваць. Я не хочу каментаваць беснаватых людзей. Все ж таки, мяне натхняе, што сярод, што адэкватных людзей з чыстым, праўдзівым сэрцам у сотні і ў тысячы разоў больш. Нават калі мы паглядзім каментары, нават калі мы паглядзім ацэнкі, лайкі в сацыяльных сетках, рэакцыю людзей. Давайте засяродзімся не на тым, што ёсць нейкія мерзотнікі, а на тым, што людзей па сумленню у сотні і тысячы разоў больш ілгуноў. А сабакі не могуць не брыхаць. Каб бесы не кідаліся, это значит, трэба было б задумацца, ці правільную мы робім справу. Каб сатана не рэагаваў на правільныя ўчынкі нашы, нам трэба задумацца, ці это правільныя ўчынкі. Таму гэта ввогуле добры індыкатар, я так ацэньваю. Тое, што ёсць частка беснаватых людзей, якія вот нешта там верзуць. Я калі учора размаўляў са Светланай Алексіевіч, і яна казала, што гэта ж страх, калі от трактарам крыжы па полі цягнуць, у мяне было такое адчуванне, што яна зараз заплача. Калі я глядзеў на твой твар, калі вот ты там у курапатах хадзеў, ён быў такі скамянелы, і я так думаў, адкуль у чалавека сілы вот зараз трымацца? Мяне трымала толькі думка пра цяжарную жонку, якой цягам месяца трэба нарадзіць. І я шоў там і просто весь час сабе казаў: Дашкевіч, трымайся. І, ну, в прынцыпе, там і фактычна не было за што ўжо змагацца. І, ну, можна было прадпрымаць толькі ўчынкі роспачы. На сённяшні дзень можна прадпрыняць толькі ўчынак роспачы. Кагосьці там ляснуць, нешта там паламаць. Гэта нічога не вырашыць, і я не лічу гэта вартай на тое ахвярай. Мы, што маглі зрабіць, тое зрабілі. І калі Бог дапусціў ім туды лезці, на іхнюю ўласную загубу забраў мазгі, то таксама, я думаю, для таго, каб сёння кожны чалавек, які чытае гэта, рабіў выбар. Дзе я, з якога боку я барыкадаў. Гэта цяжка перанесці, прашу прабачэння, зміцер, гэтым цяжка змірыцца, гэта цяжка ўсвядоміць здароваму розуму. Я сёння прачнуўся, ну рэальна, просто вот у мяне слёзы на вачах. Но Бог по нейкай прычыне ім дапусціў. Мы перервемся на невелічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Зміцер Дашкевіч у нас у студыі. Русский марсианин
аб Савецкім Саюзе. У футболе перамогу новых прагнуць французы. Іспанцы пра сіесту мараць з раніцы да ранку. Янкі мараць і заробак пад адсоткі косцю банкі. Эстонец і латыш, украінец і літовец дбаюць аб краіне, традыцыях і мове. А таксама мараць з'ехаць Штаты ці Германію. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Роман Устінаў каротка пра асноўныя падзеі. Нават нягледзячы на крытычныя заявы кіраўніка краіны, знос крыжоў у Курапатах стаў сапраўднай нечаканасцю для ўсіх. Пра гэта ў эфіры Еўрарадыё распавёў абаронца мемарыялу Зміцер Дашкевіч. Наша праблема ж, што мы заўсёды імкнемся неяк розумам і сыходзячы са сваіх маральных стандартаў ацаніць злачынны рэжым. А ў людзей няма ні розуму, ні стандартаў. Нічога няма. Конечно, такая верагоднасць, імавернасць была, да апошняга немагчыма было ў яе паверыць. Што это можна вось так, нахабна, без ніякіх, я падкрэслю, без ніякіх юрыдычных рашэнняў. Працяг размовы са Змітром Дашкевічам адразу пасля выпуску навінаў. Каля нацыянальнай бібліятэкі паставілі сімвалічны крыж з надпісам «Тут пахаваныя салідарнасць, правы чалавека, памяць, судовая сістэма, імідж МУС, вера, надзея, любоў, гонар». 1994-2019 год. Фотафакт з'явіўся на сайце нашай Нівы. 5 красавіка падчас наведвання новага будынку Вярхоўнага суда Беларусі Александр Лукашенко выказаўся пра карупцыю. Ён правёў там нараду, прысвечаную пытанням паляпшэння дзейнасці судоў агульнай юрысдыкцыі. Лукашенко адзначыў, што выпадкі карупцыі сустракаюцца і ў судзейскім корпусе. Па словах кіраўніка Беларусі, парадаксальна, што суды выносяць вердыкты па карупцыйных злачынствах, і ў той жа час асобныя суддзі самі парушаюць закон. Лукашенко нагадаў, што за апошнія некалькі гадоў адразу 6 суддзяў апынуліся за кратамі праз карупцыю. Кіраўнік краіны паставіў задачу выяўляць суддзяў здольных да злоўжыванняў і неадкладна ад іх пазбаўляцца. Роман Устінаў, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі працуе Зміцер Лукашук, і разам са Змітром Дашкевічам мы спрабуем асэнсаваць тое, што адбывалася учора ў Курапатах. Я нагадаю, учора 4 красавіка там спілавалі 70 усталяваных Змітром і яго паплечнікамі крыжоў. Зміцер, наколькі, няма дакладных звестак, таму што людзі пад'ехалі ўжо, калі, так бы мовіць, працы былі ў самым разгары, але ёсць імавернасць, сыходзячы з тваіх слоў, што пачалі руйнаваць крыжы менавіта з боку рэстарацыі «Паедзім». На твою думку, ці не з іх падачы ўвогуле пачалася ўся эта справа? Безумоўна, гэта карупцыйная установа, гэта карупцыйныя схемы. Калі яшчэ можна уявіць, каб генпракурор выносіў прадпісанне абавязковае для выканання аб урызанні тэрыторыі Кабака, а ўсім было начхаць на это прадпісанне генпракурора. Это ж не пракурора, нейкага там барулянскага райсавета. Таму гэта карупцыянеры павязаныя, рабілі журналісты даследаванні, нехта там камандзе Лукашэнкі ў хакей іграе, нехта яшчэ ў нешта. Канешне, думаю, яны за гэтае рашэнне і маглі яму спрыяць. Зміцер, звярталі ўвагу на тое, што не было прадстаўнікоў іншых канфесій. Там праваслаўнай не было, там, скажем, ад католікаў, хоць і выказваліся яны перад гэтым, дакладней, у дзень это руйнаванне, і я асабіста тэлефанаваў прэс-сакратару Беларускай праваслаўнай царквы Сергею Лепіну, які казаў, што можа там больш прыгожыя крыжы паставіць пасля там, і ўсё ж такі прадстаўнікі каталіцкай царквы больш рэзка але выказаліся, але туды не прыйшлі. Цябе это здзівіла? Не, касцёл прыйшоў, было, можа быць, не на самым высокім узроўні. Я ўдзячны тым людзям, 200-300 чалавек, якія былі учора ў Курапатах. Там было некалькі ксяндзоў, некалькі пастароў пратэстанцкіх церкваў, і я ведаю, што была ініцыятыва каталікоў правесці там крыжовы шлях. Думаю, палова з тых людзей была каталікі. За гэта вялікая падзяка. Канешне, каб тут такая, ведаеце, я думаю, двухбаковая залежнасць, каб мы жылі ў краіне, дзе
кіраўнікі церкваў могуць тут же ж прыйсці і там ладзіць служэнне, то ні кабака б этого не стаяла, ні крыжоў бы ніхто не мог вывернуць. Але дзякуй вялікі Кандрусевічу, які вельмі годна і добра выказаўся па гэтай сітуацыі, ацэніў яе вельмі годна. Добра сказаў, Сергей Лепін таксама, сотні людзей прыйшлі. Можна ацэніць, што гэта мала, а можна ацэніць, што гэта і шмат. Дарэчы, от учора шмат думалі наконт таго, што будзе з гэтымі выкапанымі, дастанымі з зямлі крыжамі. Учора у эфіры вот у мяне былі тыя, хто дапамагаў, хто больш, хто менш, там усталёўваць гэтыя крыжы, Юлія Ляшкевіч, Стась Карпаў. І Стась казаў, што вот, відаць, дзе-то там у якому-нибудь лесгасе скінуць дзе-то ў куток, будуць абыходзіць са страхам іх бокам. Але вот твоё меркаванне, як з імі паступяць? Ну, 3 крыжы, калі ў нас канфіскавалі, іх скінулі на тэрыторыі ленінскага райаддзела міліцыі, я потым жартаваў, а яны былі пафарбаваны лакам з парашком, які набірае святло і яго адбівае ўначы. Я жартаваў, што, уяўляеце, райаддзел Владимира Ильича Ленина, там лежаць уначы крыжы і свецяцца. І людзі патэлефанавалі праз тыдзень і казалі, заберыце крыжы, колькі можна вас шукаць. І мы прыехалі, яны ляжалі ў вялікім гаражы, 3 крыжы, акуратненька складзеныя, мы іх пагрузілі і павезлі тут жа ставіць у курапаты. Дарэчы, вот таксама вельмі цікавы аспект, што цягам тых лета, калі мы іх ставілі, 3-4 месяцы, не было асаблівых перашкодаў для нас, апроч этой бздуры, якія там хадзілі, нешта пагражалі. Мы іх пагрузілі з райаддзела ленінскай міліцыі. Тут же тую ж машину, на якой нас арыштоўвалі. Тут же павезлі ў курапаты і тут же іх ставілі. Ніякай не было прэтэнзій. Толькі пасля вялікай баўбатні пра белыя крыжы ўзнікла эта праблема вялікая. Вось. І што яны будуць рабіць? Это справа адна. 3 крыжы скласці. 70? Ну, я не ведаю. Я бачу ў курапатах асклепкі паламаных крыжоў. Я бачу ў людзей, якія заводзілі бензапілу ў гэтых мазах, куды яны не змяшчаліся, што гэта за машыны, я не ведаю, нейкіх кантэйнерах вазілі іх. Ну, я не здзіўлюся, калі іх знішчыць. Для чаго, дзе іх захоўваць 70 крыжоў? З якой мэтай іх выкарыстоўваць? Пасля вандалізма, каб недзе ставіць? Не ведаю. Пасля ўжо твайго затрымання, я так разумею, вы там не перасякліся, але ў курапаты прыязджала Ганна Канапацкая. Ну, вось нібыта пасведчанне, корачкі мае, што яна там дэпутат палаты прадстаўнікоў цэлай. Але гэты галоўны леснічы бараўлянска спецлясгасу адмовіўся ёй даваць нейкія каментары, калі яна спыталася, пакажыце, на падставе якіх дакументаў вы это ўсё робіце, загады, прадпісанне ці яшчэ што. Нема дакументаў. Да, так я просто да таго вот стаўлення і да нехта вырашыў, і тут дэпутат, ты не дэпутат, ці ты Дашкевіч з севярынцам. Просто вот так вот отмашка і ўсё. Прабачце мяне. Галоўны бандыт даў ім задачу знесці гэтыя крыжы белыя, якія псуюць ягоную чорную душу, настрой этой чорнай душы. Якія там дэпутаты, якія пракуроры, хто б не стаў на іхнім шляху. Яны выконваюць каманду галоўнага бандыта. Вельмі добра, што Ганна Канапацкая туды прыехала і выявіла гэтую ілжывасць іхнюю, тое, што яны там чыняць беззаконне. Яны не маглі нічога паказаць, няма ніякіх рашэнняў. Я яшчэ раз гэта падкрэсліў. Нам ніхто не прад'яўляў ніякіх рашэнняў. Зараз таксама абмяркоўваюцца, ну да, неправільна ўсё зрабілі. Вот, трэба было крыху па-іншаму. Але ж, вот, відаць, можа і праўда, сапраўды, там трэба ўжо парадак, добраўпарадкаваць тэрыторыю, навесці парадак, там, можа быць... Ну, мы бачым гэтую сетку, як у канцлагеры цяпер, якая нацягваецца вакол курапатаў. Жахлівае, жалю вартае відовішча. Ну, затое потым можна будзе сказаць, вот я вам сказаў, я вам зрабіў, добраўпарадкаваў, там, можа быць, сцежачкі яны могуць сказаць, што заўгодна, беспрэчна. Калі дзяржава ставіла там помнікі, многія людзі абураліся і казалі, нельга туды лезці, я, ну, абсалютна гэтым тады перакананы і зараз казаў, калі дзяржава хоча ўшанаваць таксама, няхай гэта зробіць. Мы доўга казалі, што дзяржава не ўшановае, няхай ушануе. Это добра, што там ёсць знака дзяржавы. Кепскі, ён добры, прыгожы, не прыгожы, але там ёсць знака дзяржавы, які сам сабой сведчыць, што тут невінныя ахвяры.
Ужо цяжэй праводзіць нейкія акты вандалізма. На гэтым знаку напісана ахвярам палітычных рэпрэсій 30-40-х гадоў. Гэта добрае сведчанне. Зноўку, там, прыгожае, непрыгожае, але сам па сабе факт. Ну, на жаль, старшыня Саўгаса, які там ламаў рукі калгаснікам, якія лет там нішто так зрабілі, гэткімі ж самымі метадамі дзейнічае і ў 10-мільённай краіне, і вось у гэтым святым месцы Курапатах. Ён хоча, каб было так, як па-ягонаму. Хоць 30 гадоў да Курапатаў ім не было ніякай справы. Тая ж самая вот про Святлана Алексеевич, якую я ўжо ўзгадываў, яна сказала, што безумоўна, і нават гэта не ўзрушыць людзей да такой ступені, каб вот масы, як кажуць, народныя ўзняліся, пашлі там бараніць, ці там выступаць, ці яшчэ што, кажа, але гэта вот эта вот крыўда, тое, што было зроблена, яно вельмі глыбока западзе беларусам у душу, і яны гэтага ніколі не забудуць, і вот такая прытоеная крыўда, яна можа быць нават больш страшнейшая, чым вот імгненны крык. Вот крыкнуў і забыўся. Я цалкам згодны са Святланай Алексеевич з яе ацэнкай, што гэта будзе момант адліку ў гісторыі Беларусі, гэты знос крыжоў. Што датычна там большасці, мільёнаў, якія паўстануць, я не веру ў гэтыя большасці, больш за тое, яны не трэба. Гісторыю робіць меншасць, пасіянарная меншасць, якая ведае, што яна хоча. Людзі, якія думаюць, якія хочуць думаць. Што не рабіла савецкая ўлада 70 год генацыду? 70 год было. Ніхто не ведаў ні пра бел-чырвоны белы сцяг, апроч гісторыкаў Акадэміі навук, напэўна. Але ж адкрылі Курапаты, гэты сцяг узняўся, і ён стаў дзяржаўным. У Курапаты тады прыйшлі мільёны людзей? Ці ўсё ж такі нейкія тысячы, якія хацелі думаць? Прыйшлі тысячы, і гэтыя тысячы зрабілі немагчымае. Пад ціскам гэтых тысяч з 10 мільёнаў кампартыя сама сябе забараняла ў Верхоўным Савеце. Пад ціскам 20 дэпутатаў 300 забаранялі кампартыю. Таму я перакананы, меншасць робіць гісторыю, пасіянарная актыўная меншасць, і для якой вось гэты дзяржаўны вандалізм у Курапатах і ёсць момантам адліку. Калі ўжо пачалі гаварыць пра тое, што вот нешта там супрацьстаяць ці там дамагацца, як ужо паведамляла Еўрарадыё, сёння ў Курапатах былі затрыманыя па другім разе Павел Севярынец і Ніна Багінская. Ці ёсць сэнс ужо, калі крыжы знесеныя, калі там ужо ставіцца агароджа, ісці, кідацца, нешта даказваць? Ці ёсць сэнс? Давай вот пакуль на гэтым спынімся. Гэта крыўдна казаць і цяжка, але я думаю, няма сэнсу. Гэта крок адчаю. І от я, калі учора быў туды, прыйшоў, я разумею, што все, што я магу зрабіць, крок адчаю. Нешта кінуцца, нешта, ну там, кагосьці фізічна спыніць. І, магчыма, это можна было парабіць у нейкай сітуацыі, каб за намі стаяла 10-100 тысяч чалавек. І мы маглі іх спыніць, развернуць гэтыя мазы, усталяваць назад крыжы, паапрануць браслеты на гэтых людзей, правесці народны трыбунал, но мы не можам. Сёння такі дзень, калі нам трэба прызнаць уласнае бессілле, каб ужо пачаў дзейнічаць Бог. Я сыходжу з таго, што змаганне за праўду і за памяць невіннай крыві – гэта праблема Бога перадусім. Гэта праблема творцы гісторыі, і ён будзе вырашаць эту праблему. Чалавек, все, што мог зрабіць, ён зрабіў. Мы, десяткі, там, сотні актывістаў, я думаю, чалавек 500 прыблізна ў гэтым удзельнічала, збірала грошы, прыходзіла, паціскала руку, ваду прыносіла, усталёўвала крыжы. Мы, што маглі зрабіць, мы зрабілі. Цяпер трэба сказаць сумленна, праўдзіва, азірнуцца. У нас няма фізічнай сілы іх спыніць. Я не гатовы ахвяраваць сваімі косткамі там паламанымі, свабодаю, робячы крок адчаю, і заклікаю сябры, ну, нам гэта і цяжка, магчыма, ну, давайте не будзем прыносіць эту ахвяру. Хто можа прыйсці ў Курапаты, мірна раздаць буклет наведвальнікам гэтага кабака, ці памаліцца, давайте зробім цяпер зараз вось гэты ўчынак. Ён больш прынясе цяпер выніку, чым фізічнае супрацьстаянне. Вот калі ўжо пра тое, што рабіць далей, я глядзеў учора твой стрым, калі ты ўжо вярнуўся з ізалятара, і там шмат задавалі табе пытанне: Зміцер, што будзем далей рабіць? Ці будзем наноў спрабаваць усталяваць крыжы? Вот я не хацеў бы
марнаваць наши невялікія сілы. Яшчэ раз, сябры, за намі не десяткі тысяч, за намі няма неабмежаваных рэсурсаў, а за намі десяткі, у лепшым выпадку сотні людзей, якія гатовыя ахвяравацца дзеля курапатаў. І я не хацеў бы марнаваць высілкі гэтых людзей і грошы заробленыя мазалямі і потам, і псаваць настрой пасля таго, як арыштоўваюць, зноў ганьбяць, топчуць у бруд, канфіскоўваюць крыжы. Не хацеў бы гэта рабіць. Давайце засяродзімся цяпер на тым, што можа нас з'яднаць, што можа быць трошкі, але нас натхніць. Ну вот на чым? Вот людзі разгубленыя. Мы можам прыходзіць у курапаты пасля працы. Штодня там адбываецца варта. Можам прыходзіць цяпер пост, крыжовы шлях у каталікоў, у праваслаўных нейкія мерапрыемствы, пратэстанты збіраюцца там некалькі разоў на тыдзень. Давайце прыходзіць і засведчым проста сваёй прысутнасцю. Вось учора было 300 чалавек, нізкі паклон гэты людзям. Няхай сёння будзе 600, няхай заўтра будзе 1000 на мірным ушанаванні, на мірнай малітве. Нехта свечку паставіць, нехта можа маленькі крыжык драўляны там у курапатах утыркнуць у глебу. Нехта можа падысці да брамы і напісаць скаргу і сказаць: мярзотнікі, чаму вы тут спойваеце людзей і ладзіце вяселле, банкеты? Гэта не патрабуе ахвяраў, гэта не патрабуе паехаць в ізалятар як Северынец, Урбанович ці Дашкевіч. Прыйдзіце, напішыце і папрасіце ў кабаку кнігу скаргу, напішыце скаргу, все. Прыйдзіце, паціснуце руку людзям, якія там стаяць, і скажуць: хлопчыкі, дзяўчынкі, трымайцеся, дай вам Бог сілаў. І няхай людзей, якія напішуць скаргу, сёння будзе 100 чалавек, а заўтра 500. І яны ўбачаць, што гэта не 10 адмарозкаў, а што гэта сотні людзей, якія кажуць ім: што вы робіце, зладзеі. Таксама шмат гаварылі пра тое, што вот тое, што так слаба, скажем так, адгукнулася гэта дзеянне ў людзях, можа з-за таго, што ўсё пачалося з самага пачатку. А давайте ацэнім так, моцна адгукнулася. На Тутбаі асобная рубрика. Галоўныя навіны ва ўсіх незалежных сродках масавай інфармацыі. Канешне, нам бы хацелася б, как з гэтых 2 мільёнаў, з якіх там 500 тысяч чытае эту навіну, 500 тысяч выйшла. Но мы живем там, дзе мы живем, сябры. Не было б этой праблемы курапатаў, каб мы жылі в іншым грамадстве. Але гэта праблема не толькі ёсць, але яна 3-й год галоўная праблема. Давайте скажем дзякуй незалежным СМІ, якія галоўнымі навінамі гэта робяць і асобныя рубрыкі ствараюць. Давайте скажем дзякуй нобелевскім лаўрэатам, прадстаўнікам інтэлігенцыі за тое, што яны выказваюцца. І гэты голас бароніць, я перакананы, ад значна большых вандалізмаў. Прыйдзіце, замест крыўдаў, замест негатыўнай ацэнкі, якая, я разумею, она ў мяне ў самого накіпае ў сэрцы, Зміцер. Яна самога мяне ўкіпае на сэрцы 9 сотні тысяч, мільёны. Но я хочу з іншага вугла, з іншага боку паглядзець на гэту сітуацыю. Мы живем так, як мы живем, таму што ўжо апрыёры на сотні, в лепшым выпадку 1000. І давайте падзякуем гэтым сотням, якія могуць згуртавацца, і заклічам да яшчэ большай згуртаванасці. Мне вот з аднаго боку, так... Я разумею, што так яно ёсць. З другого боку, не вельмі добра, калі вот падзеі, якія праводзяць такі падзел у людзей, як падзеі 14-го года, пытанне, чый Крым, ужо ставіць вот... Гэта не дарма так і робіцца. тут. Не дарма. Калі мы разважаем пра тое, што гісторыя гэта ёсць нейкі лагічны працэс, а больш за тое, можа быць, нехта дапускае думку, што творца гісторыі Бог, ён дапускае гэтыя сітуацыі, каб людзі зрабілі выбар, каб ніхто не мог прыкрыцца ні юрыдычным рашэннем, якога няма ні в адносінах да кабака, ні в адносінах да знесеных крыжоў, ні в адносінах да Крыма, каб людзі не маглі нічым прыкрыцца, а рабілі маральны, духовы выбар. Дзе я цяпер знаходжуся? Все. Дзякуй вялікім. Зміцер Дашкевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Прыходзьце ў курапаты, ставьте знічкі, чытайце малітвы, дапамагайце тым, хто там стаіць на варце. Слухайце Еўрарадыё.